Вітаю ўсіх, гэта падкаст «Крытычны стан», у якім мы размаўляем з былымі палітвязнямі і палітвязанкамі пра ацэнку ўзроўня медычнай дапамогі ў зняволенні. І сённяшні наш суразмоўца – гэта былы палітвязень Кірыл Казей. Вітаю вас, Кірыл. Вітаю, Максим. Скажыце, калі ласка, колькі год вы адбывалі пакаранне? 5 гадоў, 5 месяцаў. Як вы ацэньваеце агулам медыцынскую дапамогу ў калоніі? Калі казаць пра калонію, то тут ёсць добрае нешта, што можна сказаць, і нешта можна сказаць і дрэннага. Шмат чаго дрэннага. Поэтому тут нужно разбирацца больш дакладней. То есть вот так вот агульнымі словамі, там добра ці дрэнна, то есть нешта сярэдняе. Магло быць горш, але ж не ўсё так дрэнна, як магло быць. Калі коротка, тады вот так. То есть магло бы горш, але не ўсё так дрэнна. А калі развіваць гэтую думку? Калі развіваць гэтую думку, то так скажу, што усе людзі, то есть там у калоніі, не ў калоніі, то яны павінны атрымоўваць дастатковую медыцынскую увагу, як это сказаць, да. То есть медыцына павінна для них быць доступнай. Але ж вот у калоніі ўсё ж такі, ты адчуваеш, што ты рэальна, што табе адносіны да табе не як к звычайнаму чалавеку, а як к преступніку. Гэта не толькі лічыцца там тых людзей, хто сидзеў за профулікам, да? Але ж гэта лічыцца усіх. Хто там сидзіць. Ввогуле я не заўбачыў розніцы паміж адносінаў медработнікаў, медпрацоўнікаў да людзей, хто з профулікам экстрэмісцкім і хто без. Але ж шмат людзей, шмат дактароў, які там працуюць, так адносяцца к заключённым как к людям другого гатунку. У чым гэта сказваецца? У першую чаргу ў адносінах. Я быў у двух калоніях, я быў у ИК-3 і у ИК-15. То есть, там ёсць з чым параўнаць, і шмат дактароў убачыў, якія адносяцца вельмі добра. То есть, поэтому тут казаць, што так усё дрэнна, як можа паказацца, не. То есть, ёсць дактары, якія сапраўды робяць тое, што могуць. Тое, што дазваляе сістэма, да? То есть, яны і з табой увежлівыя, ветлівыя, выслухаюць табе, і паглядзяць, што ў цябе сапраўды, то есть, і зразумееш, што табе трэба бальнічны даць, то есть, калі ты нават дрэнна адчуваеш. А ёсць іншыя, якія, так вот, чаго ты прыйшоў, што баліць, ты упэўнены. Не, калі ты прыйшоў на сваіх нагах, значит, не так у цябе ўсё дрэнна, да, то есть, тут ёсць і такія. Яны, так вот, там памерлі, там тэмпературы няма, так, ўсё там увогуле, так, што ты увогуле, здесь робіш бальнічны, які бальнічны? Ідзі працуй там. Вот такое таксама сустракаецца. Вось вы сказалі, што агулам, можна сказаць, што сярэдняя якасць доступу да медыцыны ў калоніях. А момант у тым, вось, калі казаць пра прыклады, вось, ці ёсць нейкія прыклады, на якіх можна у пэўным сэнсе ацаніць гэты ўзровень? Я так скажу, что калі ты жадаешь попасть у медицинскую часть, то есть к доктору, да, то есть ты проснулся, тебе дрэнна, это не проблема. То есть, калі тебе сапраўды дрэнна, то ты там попадешь там у медицинскую часть, ці вельмі хутка, калі можешь пацярпець, тогда і там по графіку свайго атрада. То есть, гэта увогуле то есть, дайсці до доктора, гэта увогуле не праблема, гэта добра. Гэта не праблема у папраўчай калоніі нумар 3 ці і там, да. То есть, заўсёды, то есть, там ёсць чалавек, які сядзіць у атрадзе, які за гэта адказвае. То есть, калі там тебе вельмі дрэнна, то ты там падыходзіш да яго, то есть нават калі гэта не ваш час, калі ты яшчэ не можаш пайсці, то ён там патэлефануе каму трэба, і там даюць дазвол, і ты ідзеш. З працай цяжэй, то есть калі там на працы там нешта там табе дрэнна, там вот такія пытанні, по крайней мере у папраўчай калоніі нумар
15 вот так вот была сапраўды цяжка попасть каб бы з працы каб бы у медчасць, але ж ну хто хацеў, ну я кажу так, хто хацеў, тот попал, каб бы вось каб бы, але ж гэта не было такое, ты прыходзіш там тебе там каб бы мне дрэнна, каб бы ну все тады пашлі, да, то есть каб бы там чакай, па-першае, чакай свой час, па-другое, там калі там прыйдзеш, там няма упэўненасці, што ты там што ты каб бы паспееш, потому что у іх то там толькі там 1 гадзіна на ўсіх. А вось вы кажаце пра тое, што чакай свой час, гэта пра тое, што ў пэўны дзень гэта адбываецца? Нет, кожны дзень, а ў пэўны час. Да. То есть у пэўную гадзіну, то есть у аднаго атрада у 1 гадзіну, у іншага ў другую, там з промзоны каб бы там у іншую гадзіну ходзяць. То што добра, што ты можаш каб бы кожны дзень, то есть калі ты такая магчымасць ёсць, каб бы напрыклад каб бы там атрад ідзе там у 11 гадзін, каб але ты на працы, да, то есть з працы ты можаш там пайти там ну напрыклад там у 2 гадзіны. Ну ты можаш пайсці, да, і ніхто тебе не забароне там і не скажаш типа навошта ты там гэта делаешь. Ну калі ты прыйдзеш там і будзеш не сможешь доказать, что ты сапраўды хворы, тады каб бы ну тады будут пытанні у некоторых там дактароў, да, таксама будут пытанні, что ну навошта ты увогуле там прыйшоў, то есть каб бы я бачу, что ты каб бы здароў, то есть вот так вот просто поглядзець, я бачу, что ты здароў, ну что ты от меня ожидаешь, да? То есть вот так вот, да, просто ўжо убудаваны. Ну, ёсць, да. Ну, наверное, можно так сказать, калі казаць праўду, что да, что шмат то з зэкаў там можа там, скажу так, сімулировать, каб бы ну тому что там не жадае, і дактары гэта разумеюць, і так каб бы ну і сапраўды намагаюцца вот так вот таких вот хто можа, то есть ну і каб бы адсеивать, адмаўляць ім. Але ж под гэтую хвалю попадаюць і тыя, хто реально хворы, то есть шмат разоў было такое, что напрыклад з промзоны там ідуць хлопцы, там у якіх там нага баліць, ну забалела там колено, напрыклад, ён там не можа працаваць нармальна, там каб бы спіну там сарваў, і он прыходзіць и вяртаецца, говорит, ну каб бы чарга до мяне не дошла, каб бы ну каб бы все паспрабую завтра зранку, напрыклад, да, то есть потому что сегодня уже часу такого не будет. Ну опять же кажу, калі будет так болеть, что ты уже ходить не можешь, табе все ну каб бы адвядуць і нават даже аднясуць, каб бы то есть такое, да, такое ёсць. Скажите, Кирилл, як за гады зняволення змянілася ваше здароўе? Ну амаль не изменилось, то есть каб бы самая великая проблема гэта зубы, потому что там увогуле, то есть зубы лечаць толькі тады, калі там ужо зусім дрэнна, то есть такого каб там прыйсці там на профілактыку там паглядзець, то есть каб бы такого амаль няма. У выпраўчай калоніі 15 здаецца ёсць, але ж у мяне не атрымалася. Так атрымалася, што я калі прыйшоў, каб у меня там пломба, якую там у калоніі номер 3 поставілі, мне вывалілася, да, то есть я прыйшоў, яна паглядзела такая, ну каб бы давай прыходь праз 2 месяцы, да, то есть каб бы ну гэта была такое, у меня нічога не болела, але ж я разумеў, што раз там сталяла пломба, то каб бы то трэба каб бы яе вярнуць, яна вывалілася. Ну а праз 2 месяцы яна ўжо каб бы зволілася, і увогуле не было зубнога доктара. Да, вот гэта, наверное, одна з галоўных праблем, якая вот можна аб якой можна размаўляць, то есть то, што не хапае там людзей, то есть каб бы таких жадаючых ісці у калонію, каб асабліва дактароў няма, я так разумею. Калі ты шукаеш сябе працу, то есть каб бы ты не будешь ждать там ісці работать у калоні, потому что увогуле тыя людзі, хто там на воле, да, то есть яны лічаць, что там ну, как бы жах просто там преступники, пьяницы, наркоманы, то есть, да, такие так само есть, але ж это, ну, там яны у калоніі как бы не такие, як мы себе уявляем, да, то есть есть те, кто сидит там из-за забойства, и там из-за наркотики, да, и так далее, то есть, как бы есть те, кто старые сапраўды, там страшные рэчы, але ж это, скажем так, не тыя люди ўжо, якія как бы рабілі гэтыя рэчы, і там яны себе у большасці уяўляюць просто звычайныя люди, якія адбываюць пакаранне. Ну і ўвогуле просто пазбаўляюць волі, але не пазбаўляюць доступа да медыцыны, потому что гэта, ну, увогуле ненармальная гісторыя. Да, все так і атрымоўваецца, што, напрыклад, ты можаш звярнуцца па ўсіх праблемах, якія ў цябе ёсць,
табе паслухаюць, паглядзяць, але ж калі патрэбен нейкі вузкі спецыяліст, там, калі у тебя там вочы там больныя, там ушы больныя, там, ну, я не ведаю, там, што там яшчэ, там, ну, шмат чаго такіх вузкіх спецыялісты, ну, іх няма, яны прыязджаюць там раз у некалькі месяцаў, таксама невядома, пападзеш ты да яго, не пападзеш, вывазіць у гарадскую, ну, такая практыка ёсць, то есть, калі там, табе реально трэба ехаць да врача, які не можа не прыехаць, і мясцовыя врачы не разумеюць, што з табой, яны тебе могуць вывезці у гарадскую какую-то там паліклініку ці бальніцу, я там не ведаю, ні разу там не был. Ну, у вас такога досюда не было? У меня лично не было, да, але ж, ну, я размаўлял з хлопцамі, ну, да, то есть, калі там был сапраўды дрэнна, тады, там, ну, трэба які-нибудь апарат, каб там даследаваць, што у тебя там з глазамі, да, чаму там все горш і горш там бачыш. Тады, да, тады вось, але ж гэта там трэба там машына, трэба там, некалькі там людзей, якія будуць себе канваіраў, да, то есть, вот гэта ўсё трэба, і гэта не, ну, вельмі неахвотна робяць. Это, ну, это одна из проблем. Другая проблема – это то, что леки, ну, то есть ты, якія у них есть, вот яны табе лешаць, да? Нават калі ты можешь там себе, там, твои родные, там, ты можешь себе дозволить, как бы, нешта больш лепшае, гэта будзе все забаронено. Вот у нас есть вот эти леки, вот мы лічым, что яны должны табе дапамагчы. Все, поэтому ты будешь принимать только их. То есть, да, калі там нейкая специфичная болезнь, калі ты разумеешь, что там какие-нибудь гормоны трэба принимать, якіх у іх няма, яны дазволяць гэта. Але ж просто выбираць, как бы, паміж там, как бы, напрыклад, там, даже нават беларускім танным, да, и беларускім дарагім, как бы, ты не можешь, у тебя будет только тое, что есть у іх, как бы. То есть тебе не дазволяць, как бы, даслаць. Хотя, ну, такая процедура есть, как бы, что ты можешь там прыслаць, как бы, лекі, то есть, как бы, але ж трэба дазволу врача, как бы, які, как бы, ну, вельмі таксама неахвотна они гэта робяць, і неразумела чаму, да, то есть, как бы, калі ты врач, ты должен разумець, что гэтую там вот, з гэтымі сімптомамі можна лечыць вот этим, да, то есть, і ты разумееш, что вот гэтае лепш, чым за гэтае, да, лепш за тое, что ёсць, как бы, у вас. Как бы, ну, так, ну, дазвольце, чалавек сам хоча купіць, набыць, как бы, ну, каму гэтага стане горш? Никому. То есть, але ж не дазваляецца. Ці гэта пастанаўленне там адміністрацыі калоніі, ці гэта там судзіна зверху, ці гэта лічнае там, как бы, такое, скажу так, пожаданне урачэй, хотя я лічу, што нет, што гэта, ну, што яны дазвалялі, калі была такая магчымасць. Можна сказаць, што нету дастаточного доступа к медицине. А ці ёсць якія у вас, можа, прыклады, мабыць, такіх нейкіх жудасных гісторый? Ну, трэба падумаць, каб такія гісторыі. Ну, окей, а прыклады нечага добрага? Калі так казаць пра нейкія там дзіўныя гісторыі, да, пра то, як там, как было там, таксама памятаю, там, напрыклад, там у калоніі номер 3, там была такая, я не знаю, працуе она, не працуе, там, Виолетта Игоревна, наверное, да, вот, ну, можно рассказать, то есть, как бы, ну, я уже был наслухан про яе, то есть, про то, что, как бы, и был у яе на прыёме, так, как бы, только несколько раз, вельмі неветлівая, да, магчыма, да кагосьці ветлівая, але ж, как бы, толькі для сваіх. Ну, свае-то ты, хто там працуе, там, как бы, з адміністрацыяй, там, я так разумею, ну, як так, ты, можа, нехта падход да яе знайшоў. Але ж, как бы, ну, как бы, вот, калі я быў, то есть, ну, ніякай ветлівасці там, как бы, не было, да. Ну, и калі там хлопцы рассказывают там гісторыі про тое, што яны там прыходзяць, как бы, яна там не хоча даваць там лячэнне, яны там ей кажуць, што там трэба зрабіць, да, как бы, ну, што ім патрэбна, то есть, я не разумею, што з імі, як гэта там лічыць, там, яна там, как бы, адмаўляе, да, то есть, как бы, калі начинаю там з ёй спорыць, то тады, ну, нават былі такія выпадкі, калі яна там вызывала ментоў, казала, ён там ко мне прыставаў, там, ён там, как бы, там ругаўся матам на мяне там и так далее, ну и человека просто там отправляли у ШИЗа, просто потому что яна вот так вот, хотя так уявить себе, что там те люди, про которых это было, что яны гэта рабілі, как бы, ну, как бы это немагчыма, то есть, ну, якую прыставал, ну, что за, ну, такого увогуле, ну, уявить себе немагчыма у колонии, чтобы там нехто там к докторам прыставал, то есть, ну, то есть, это было зразумела, что, ну, яна хлусіць, и все, как бы, менты таксама все разумели, как бы, супрацоўнікі калоніі ўсё разумелі. Вось, как бы, ну, и все равно, как бы, человек ехал у ШИЗа, как бы, и потому что вот у них такая
договоренность, наверное, паміж дактарамі, якія там працуюць, і міліцыянерамі, якія там таксама працуюць. Таксама, наверное, можна расказаць, як там падыходзіць да лячэння зубоў, то есть то, што там увогуле палова лячэння гэта тое, што іх удаляюць. Для мяне незразумела, тому што доктора такія ж яны ж таксама канчалі медінстытуты, то есть яны ж могуць там сапраўды там паглядзець, там палічыць і так далее. Я не ўпэўнены, што ўсе гэтыя зубы, якія удаляюцца, што іх трэба было удаляць, што хутчэй за ўсё, то есть тут складана лічыць, лепш табе выдаліць, да, там шмат іншых зубоў там. Хаця ўжо былі такія людзі, у якіх ужо было не шмат. То есть калі там чалавек 10 гадоў сядзіць, і то есть ты разумееш, што у яго ўжо больш паловы няма, а ён кажа, не, у меня былі ўсе, калі я заехаў. То есть так адзеяны, то есть ни аднаго не вылечылі, то есть усе вы удалілі, для мяне гэта троху незразумела. І пасля ўжо, калі чалавек выйдзе, яму трэба будзе займацца зубамі. Трэба будзе, калі будуць грошы, то есть бесплатна ж табе зубы ніхто не паставіць, то есть тебе могуць выдаліць бесплатна, ці палічыць бесплатна, у Беларусі, в беларускіх паліклініках. Да, таксама тое, што там шмат каму удаляюць зубы, не делая там анестэзію гэту мясцовую. Чалавек, які там, напрыклад, са мной сядзеў, прям кажа, шоў выдаляць второй зуб, рассказывая, что он берет туалетную паперу и себе у трусы накладывает, потому что, говорит, я первый раз обоссался от боли. То есть вот нават такое, говорит, да. То есть было, говорит, я просто не вытрумал и ушел с мокрыми штанами. Потому что, это было просто немагчыма. Я не ведаю, то есть, я, магчыма, больно моцна боюсь зубной боли, потому что у меня у дзяцінстве таксама лечили один зуб без анестезии, это было вельмі болюча, я не уяўляю себе, як яны там, перажили гэта. Мне повезло, то есть у меня один зуб, які трэба было палячыць, вось у ИК-3 мне яго именно палічылі, то есть мне его не прапанавалі там удаляць. Там было нескладана, але ж мне, да, его зрабілі, зараз пераробліваюсь уже тут. А колькі часу вы, атрымліваецца, былі без той пломбы, якую вам паставілі? Так яна атрымалася, што паўгады, то есть, да, і той зуб, не удалялі мне яго. То есть, да, зуб пакуль яшчэ на месцы, то есть, усё добра. То есть, вось, да, но я не памятаю, то есть, што там з ім стала у выніку, там, не ўсё добра, то есть, але ж, удаляць не прыйшлося. Але ж, да, яна выпала, получается, і всё, і то есть, 3 месяцы я чакаў, 2 месяцы я чакаў, пакуль прыйдзе. Пайшоў не сразу, то есть пайшоў праз 2 тыдні, потым 2 месяцы чакаў, пакуль надыдзе мой час, потым яна зволілася, і ўсё, да таго моманту, пакуль мяне не асвабадзілі, то есть я чакаў яшчэ. Жах, конечно. Здаецца, жах, але ж, говорю, людзі так к гэтаму прывыкаюць. Я не разумею, напрыклад, как такое атрымоўваецца, як у ИК-15, да, то есть, калі прыходзіш у медчасць, яна, напрыклад, там, лечыць зубы, там, 4 дні ў тыдзень, да, і кожны дзень ёй шмат людзей, то есть, там, 5 людзей, там, вырваць зубы, там, 3 чалавека, там, палічыць зубы, потым яна зволілася. Прайшло 2 месяцы, никого не было. Людей зубы лепей не становятся, да, то есть люди ходят просто атрымоўваць обезболы, то есть и ходят с больными зубами. Я вот этого не разумею. То есть я нават не ведаю зараз, ці ёсць там зубны доктор, ці няма, нават цікава. Знайшлі яны кого-нибудь или не знайшлі. Потому что, просто колькі гэта было, то есть, якая чарга накопіцца, то есть, калі там нікого не будзе там паўгады. Адміністрацыя калоніі таксама нічога зрабіць не можа. Што могуць зрабіць? Яны могуць толькі даць заявку, што доктара няма, а там ужо у міністэрстве здраваахранення ці там у УДЗІН там ўжо будуць шукаць доктара. То есть, яны, магчыма, адміністрацыя калоніі хацела бы дапамагчы, але ж такое становішча, што нет, няма доктара, няма жадаючых. Тада, Кірыл, давайте вось зробім такі, напэўна, пералік топ-3 галоўных праблем медычнай дапамогай у калоніях Беларусі. Да. Па-першае, гэта тое, што няма вузкіх спецыялістаў. То, што іх няма, і это большая праблема, таму што трэба доўга чакаць, а калі у цябе хвароба такая сур'ёзная, да, то яна будзе прагрэсіраваць. Наверно, топ-2 гэта адносіны працоўнікаў. То есть, супрацоўнікі медычнай часці,
якія как бы рэальна адносяцца к табе як к чалавеку іншага сорту. Ну, наверное, топ-3 гэта можна сказаць, што то есть нават калі яны ўжо прызнаюць, што у цябе там как бы сур'ёзная хвароба, как бы там табе нават трэба аперацыю, то есть гэтую аперацыю таксама там складана дачакацца, то есть каб табе там патрапіць там у рэспубліканскую больніцу, как бы, где ну, могуць зрабіць аперацыю, гэта нават как бы можна чакаць вельмі доўга. То есть я не ведаю, как там, напрыклад, на волі такі, ну мне здаецца, как бы няма таких праблем. То есть я разумею, што на волі таксама, калі складана аперацыя, ты там прыйдзеш у паліклініку і таксама ты будзеш стаяць у чарзе. Але здесь не складаная аперацыя, і людзі как бы едуць і как бы вельмі доўга чакаюць как бы свае чаргі, как бы іх адправілі. У гэты час как бы ўсё ж таки болезнь прагрэсуе, да? Ну і чаму? То есть таму, што не было доступу да просто звычайнай медыцыны, да якой должен быць доступ у кожнага жыхара Беларусі по закону. Калі так казаць. Але каб не толькі па законе, але яшчэ і па факце. Вось калі сыходзіць менавіта з гэтага пытання, вось Кірыл, на вашу думку, што трэба ў першую чаргу змяніць у вось сістэме медычнай дапамогі у зняволенні і адпаведна ў калоніях Беларусі? Не, так выдаліць гэтыя фактары, пра якіх я казаў, да, то есть будзе гораздо лепш. Што трэба? Што трэба, напрыклад, змяніць, то, чым я яшчэ не казаў, гэта даць магчымасць людзям как бы казаць, што добра, што не добра. Таму што, напрыклад, нават калі ты паскардзішся на дактароў, напрыклад, родным, там яны напішуць нейкую скаргу, там как бы у міністэрства павыше, да, гэта нічога добрага табе не прынесе, толькі дрэннае. То есть, как бы ты не получыш лепшай медыцыны, але ж как бы ты получыш сур'ёзныя праблемы з адміністрацыяй калоніі. Таму што гэта ну, на гэта татальны забарон. То есть, как бы, ну, дрэнна табе, вельмі дрэнна, то есть, как бы ты не маеш магчымасці паскардзіцца нікому. То есть, калі нават ты будзеш по телефону там размаўляць з роднымі, там скажаш, што как бы мне тут как бы дрэнна лечаць, как бы гэта ўжо будуць праблемы. А калі там даведаюцца, што яны там яшчэ там кудысьці напісалі, там как бы ну они даведаюцца, то есть потому что там одни міністэрствы гэтыя аднім з другім размаўляюць, как бы яны даведаюцца, што да по твайму імя, там по твоей персоне была скарга нейкая, і все, і гэта будзе да табе как бы ну вельмі. То есть калі ты нават просто с белой биркой ходишь, да, то есть, например, ты маешь там магчымасць там выйти раней, да, то есть ты маешь магчымасць там стать на полепшаныя, на улучшаныя условия, маешь магчымасць там как бы часцей видеть родных, там, потому что это больше там свиданок гэтых далей, да. Калі будзе у тебя такая скарга, все, ты усяго гэтага не будзе. То есть, ну, можно лічыць, что ты там просядзіш, чтобы таксама там на год больше, чым как бы мог быць і у дрэнных, і у больш дрэнных абсталяваннях. На ход больш вы маеце на ўвазе, што 411-ю могуць дадаць? Ці просто... Ну, 411-ю нет, как бы за такое не будзе, але ж, ну, ты будзе, ну, то есть, все, то есть, как бы у тебе, то нават калі ты будешь з адміністрацыяй там, как бы, у добрых адносінах, там, как бы, ну, табе будуць глядзець, ну, как бы, нормальны хлопец, да, то есть, как бы, які там нормально працуе, ну, ні з кім там канфліктаў не мае, да, і тут такое, как бы, выявіцца, все, то есть, яны будуць лічыць, што ты вельмі дрэнны адразу, все, ты зрабіў для іх праблему, яны табе гэта ніколі не, ну, магчыма, там, не то, чтобы ніколі, магчыма, там, пройдзе там 5 гадоў, калі тебе вельмі доўга сядзець, магчыма, нешта зменіцца, але ж бліжэйшы час, то есть как бы ты хутчэй за ўсё там как бы атрымаеш нейкія парушэнні, там съездзіш у ШИЗА, как бы і бліжэйшыя 2 гады ты там будзеш хадзіць там нейкім злоснікам, гэта будуць для табе больш горшыя умовы ўтрымання. Калі будет магчымасць как бы людям сапраўды пісаць по справе, то есть как бы вот как бы, што я прыйшоў, у мяне там, напрыклад, там да баляць калені, яны паглядзелі, там далі нейкія таблеткі, якія мне не дапамагаюць, да, я, то есть, как бы, я адчуваю, што мне там горш, как бы, они мне нічога не робяць. Калі мне будут разумець, што ты можаш паскардзіцца кудысьці вышэй, і яны будуць, там, прыедзець нейкі спецыяліст, там, паглядзець і спытай іх, а што это вы не лечыце чалавека, да, то есть, как бы, калі такое будзе, это, ну, это, наверное, галоўнае, што можа быць. Хаця тэарэтычна гэта мусіць працаваць і зараз.
Не, тэарэтычна это працуе, але ж я расказаў, як гэта працуе на практыке. Да, ты можаш напісаць, каб ты нават і сам можаш там каб напісаць, каб і адправіць, але яна ж з калоніі не выйдзе, каб гэта разумела. А калі каб ты гэта зробіш там праз родных, то каб тады каб да, яна выйдзе, ну але ж гэта будзе каб для цябе вельмі дрэнна. Ну опять же, то, што пра лікі я казаў, то есть калі дазволілі каб людзям там нават і рэкамендуйце просто каб я ведаю, што каб што вот у тебя такая-то хвароба, да, то есть каб твои родные могут там заказать, как бы, допустим, вот такое, такое. То есть, как бы, ну, коли, ну, я потелефоную, спытаю, да, то есть, потелефоновал, пришел, говорю, кажуть, могут. Ну, все, тогда пускай, как бы, досылаюсь, как бы, будешь, как бы, вот этими леками лишиться, как бы, и они лепят, чем те, что и у нас есть, да. Ну, чему так не зрабіць? Как бы, ну, зрабіце, как бы, людям будет приемно. Карысць будзе? Безумоўна, да. Про адносіны гэта, наверное, больше то таксама можна казаць, как бы, тое, што немагчыма паскардзіцца. То есть, как бы, все. То есть, калі доктор, то есть, как бы, калі ён с тобой размаўляе ніяк з нармальным чалавекам, і ты не можаш і, как бы, нікому гэта там, ну, казаць аб гэтым, да, то есть, ты можаш только цярпець, то есть, гэта будет продолжаться. Пускай там бы дасылаюць да іх псіхолага, да этих дактароў, да, якія будуць ім растлумачваць. Вось, как бы, што гэта людзі, такія ж самыя людзі, як і на волі, да, то есть, з якімі вы б зараз працавалі, калі б не працавалі здесь. Вы працавалі б там у паліклінікі, прышло бы вам там дзед, там мужик, там подросток нейкі, да, то есть, вы бы з німі працавалі. Вот гэта такія ж людзі. То есть, і нельга там ім там ні ў чым-то абдамаўляць, нехта з німі там ну, размаўляць так, будто яны там гаўно, да, нейкае. Калі так казаць пра канкрэтныя калоніі, то у ІК-15 каб было лепей. То есть, там працуюць у большай часці сярод жанчын, каб тыя, хто вельмі добра адносіцца. То есть, каб я так нават быў здзіўлён, калі прыехаў з ІК-3 у ІК-15 і паглядзеў, як жанчыны там размаўляюць з хлопцамі, да, з мужикамі, да. То есть, як бы, хаця там таксама былі людзі, якія там скардзіліся, што дрэнна, але ж пасля ІК-3, то есть я разумеў, што гэта как бы, ну, земля і неба. Ну, может быть, больше не земля і неба, но розніца вялікая, тое, што я ўбачыў. Кірыл, дзякуй вялікі за тое, што падзяліліся вашым досведам. Поспехам вам у аднаўленні вашага здароўя. Да, дзякуй.